Хутка Новы год, хутка будзем ставіць у хаце елачкі, то варта ўзгадаць, што ж думалі нашыя продкі пра гэтае дрэва. З аднаго боку, беларусы лічылі елку нечым такім злосным, бо яна калючая, не дасць цябе ў крыўду і можа пакрыўдзіць, пакалоць некага яшчэ. Да таго ж елка расце на балотах ці ў нізкіх цёмных месцах, таму і лічылі яе трошкі схільнай да цёмнай сілы. Каля хаты елкі не садзілі. З іншага боку, елку лічылі асвечаным такім дрэвам, бо галінкі ў яе растуць крыж-накрыж. А яшчэ у народнай міфалогіі распаўсюджана такое паданне, што пад елкаю хавалася Божая маці з малым Ісусам, калі войска цара Ірада шукала немаўлят. Вось таму елка мае ахоўны такі характар. У беларускай традыцыі елка часцей звязаная з пахаваннем. Яно з аднаго боку зразумела з чыста бытавога пункту гледжання, бо пах хвоі, пах елкі, ён вельмі моцны і перабівае трупны пах. Але народная традыцыя гэтую пабытовасць такую замаскіравала іншым чынам. Яны казалі, што елка заўсёды зялёная, вечна зялёная, і гэта сімвал вечнага жыцця, таго, што на тым свеце чалавек альбо яго душа працягнуць сваё існаванне. У вясельных абрадах таксама елку выкарыстоўвалі, то бок елка, асабліва калі зімой вяселле ладзіліся, яна была сімвалам свежасці, маладосці, такой зялёнасці, недатклівасці маладой. У калядныя і навагоднія абрады елка прыйшла да нас з заходняй Еўропы і паступова стала часткаю нашых навагодніх і калядных абрадаў. Зараз ёлачка практычна ў кожнай хаце стаіць, і менавіта пад ёлачкай мы чакаем, шукаем падарункаў ад Святога Мікалая ці Дзеда Мароза, хто ўжо там у каго верыць. А ці паставілі вы сабе елачку? Ці, можа, чакаеце нешта цікавае ў падарунак? А ці ведаеце, як раней яшчэ да елак упрыгожвалі на каляды хаты беларусы? Калі не, то потым яшчэ раскажу.